Я віншую вас усіх з днем народзінаў великага грамадзяніна Беларусі, народнага пісьменніка, чалавека, які нарадзіўся тут, на гэтай зямлі, Васіля Быкова. Это свято для усіх нас і многіх тысячаў людзей на Беларусі. Я таксама дзякую вам шчыра за тое, што вы прыехалі на гэтае свята, дзе уручаецца прэмія за свабоду думкі. Вельмі важна, каб людзі, якія фармуюць годнасць, свабоду ў душах людзей, былі адзначаны. Такіх людзей шмат на Беларусі. Многія тут прысутных заслугоўваюць такіх адзнакаў. Сёння будуць чарговыя два лаўрэаты прызначаны. І я не збіраюся чытаць лекцыю або гаварыць доўгую урачыстую прамову. Я проста маю гонар зачытаць апошні верш, які напісаны рукой Григора Барадуліна. Зусім некалькі дзён назад, і ён прысвечаны свабодзе і прысвечаны нашаму сённяшняму сходу. Верш называецца «Свободные самые». Свобода – зорная нарачонка, вяки несхибные дзіваки добиваются ейной руки для небосхилового перстенка. Свобода – смелый обсяг поважая, нещадно знішчаючы краты и замки. Валить свободе беда чужая. Отпречваючы прислужников сгоды, слугуя свобода крылатой родни, под небом верности и честини, свободные самые вязни свободы. Это цудоўнае слово «свободные самые вязни свободы». Я думаю, мы повинны еще раз сказать, что верим, Беларусь будет краиной свободной, что у нас не будет вязняў сумлення, что у нас будут только, как пишет дядька Рыгор, свободные самые вязни свободы, и будет все больше и больше свободных людей. Мы верим в то, что Беларусь хутка будет белорусской, что она будет вольной.